Вітаю, мінскі монтажны хасла на сувязі. Памятаеце гэты фартух? Сёння прыехаў сюды ўсталёўваць ЭУВ нашага беларускага бренду Баэлектрыка. Выбраў такую даволі спецыфічную серыю вось такім круглымі рамкамі. Быццам бы пад стыль рэтра. Вось. Яна такая даволі танная, таму вырашыў на лецішча дюжа дарагую не браць. Вось зараз трэба выразаць адтуліны, дзе тут было. То есть вот тут і вот тут. І замацаваць. І калі дазволіць час, яшчэ крышачку што-небудзь уверх урэжам. Напрыклад, свяцільні. Вось такія. Кажуць, што яны небяспечныя, але я вырашыў рызыкнуць. Ну што, пачынаем працу? We step together in the river, traded fever on to remove. Last time I saw you was in the middle. I wonder if you hit the soil. Where are you now? Where are you now? Compañera, I'm beating brakes from down to down. My solidera, I'm letting my final down. My final down. Я, канешне, не плітачнік, але мне падаецца, што дзеля першага разу выразвання адтулін у плітцы даволі такі нядрэнны вынік. І тут крышачку скалоў, а вось тут крышачку не па ўзроўню стаялі падразетнікі. Я ж кажу, не прафесіянал. Ну што, паспрабуем, што ты з сябе ўяўляеш, Баэлектрыка. Ой, моя любимая Баэлектрыка. Пиздец. Каб не было нагавораў, нават з пакету дасталі, паказваю, як тут зроблены вінты. О, нават зараз адчыню. Ну что это такое? Ай, блядь, калі ўжо сляпыя перастануць собирать дзеля іх гэтыя розеткі, я не ведаю. Ну это пиздец. Баэлектрыка. Пекла для электромонтажніка. Так, распакаваў 4 розеткі з 4. У 2. У 3. Вінты заломаны ці скрыўленыя. Трэба разбіраць саму розетку і выпраўляць за вытворцу усе гэтыя рэчы. Во, блядь. Цяпер я зразумеў, у чым справа. Трэба, каб усталёваў спецыяліст. Адзінае тут не ўдакладнілі. А спецыяліст таксама павінен быць сляпы ці не? Ну што, крышачку паябаўся, але ўсё ж такі паставіў. Ну вось і ўсё, зараз пакажу вынік. Урэзаў на столь свяцільні. Забыў зняць. Як боженька. Ну і таксама урэзаў розетачкі. Крышачку, канешне, падбешвае, што яна ідзе не па лініі пліткі, но я такі спецыяліст гэтай пліткі, не ведалі, як вышчытаць, таму робілі, як зробілі.
Ну і асобным бонусам гэта выключальнікі. Напэўна, набуду звычайны двухклавішны, каб замяніць, каб не было гэтых стрэлачак, бо мне не дужа падабаецца. Ну і як вы заўважылі, таксама не папалі на дошку. Бо рабілі па адлегласці 900. Зато функцыянальна. Карацей кажучы, калі ты робіш прыватнае лецішча, хібаў і касякоў у цябе будзе дастаткова. Адьё. Включи свет. Все. Все. Я выключил.